Калюн! Что за ранок чаровный, что за казочный день, и настрой мой цудовный, буде все окей. О, бядак Плута, вышэй нос. Доктор сказал, что трэба гэта носить, пакуль не здымуць швы. О, будь тут. Та-дам! Цяпер мы абодва ў каўнярах. Зробім гэта разам. Оу, крыху звужае гляд. Не так і страшна. Хто галодны? Вось, трымаю. Файна. Моя чарга. Мышиный президент? Алло! Ау! Ахаха, уже поклали? Думаю, нам не зашкодить трохи освежиться. Слухай, гучить бы гром, хоть небо и чистюткае. Гей, спокойней! Коли не хочешь на шпацер, просто скажи. Поглядим, чым нам заняться. Праз колькі дзён. Ну, атрымалася! Едем здымаць каўняры! Ведаю, хлопчык, я таксама вельмі рады! І наперад! Ну, здаецца, прыехалі. Віншую, джентльмены. Каўняры нарэшце можна зняць. На жаль, цяпер вам спатрэбяцца гэтыя каляскі, пакуль ногі не зажывуць. Не так уже і страшна. Затое мы ў іх разам. Давай, дадому! Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Валерыю Мяцельскаму, Андрэю Дубянецкаму і Яўгену Бараноўскаму.